Яго сілі і энергі пазайздросцяць і маладыя. У свае амаль 90 гадоў Леў Ільіч Нуідаль з лёгкасцю накручвае кругі па арэне Гомельскага лядовага палаца. Двойчы на тыдзень ён наведвае масавыя катанні ў Гомельскім лядовым палацы. Упершыню на канькі ён стаў яшчэ да таго, як пайшоў у школу і з таго часу не кідае любімага хобі. У гэтыя дні Леў Ільіч адзначае дзень нараджэння. Адміністрацыя лядовага палаца паменшавала свайго пастаяннага на працягу амаль 20 гадоў наведвальніка. Дарэчы, Леў Ільіч не толькі катаецца, але і дапамагае парадамі пачаткоўцам. Просят пакатаць, ну, паказаць, как катацца. Надо вот такія ножкі дзяржаць. Вот такие, не прямые, а именно вот такие ножки, пружины немножко. И шевелиться тихонько, вправо, влево, вправо. Не такой, как столбик, а именно корпус. Вот так надо кататься.